сіні сум хваін, белы боль нябёс і надзея ў сэрцы схаваная. Паэзія — гэта заўсёды нейкі цуд. Цуд таго, як словы звычайныя, самыя звычайныя сродкі, якімі мы карыстаемся ў жыцці, яны складваюцца ў нейкую надзвычайную прыгажосць. Пачынаеш асэнсоўваць, в прынцыпе, для чаго мы прыйшлі ў гэты свет. Часам здаецца, што па вялікім рахунку ўсё, чым мы займаемся, все, што адбываецца, то ўсё такая мышыная вазня. А што сапраўднае ў гэтым усім? Большую радасць, асалоду атрымліваеш ад таго, што ты зрабіў па імкненні душы абсалютна спантанна. Калі ты адгукаешся на магчымасць зрабіць нешта добрае, калі ты заўважаеш гэтую магчымасць, калі ты заўважаеш прыгажосць. Адно з маіх любімых месцаў у Мінску — гэта кальварыйскія могілкі. Мне здаецца, гэта вельмі добрае месца для рэфлексій над тым, што ёсць жыццё, для чаго мы прыходзім у гэты свет. І папросту там прыгожа. Прыгожыя дрэвы, прыгожыя магілы, гэтыя помнікі, якія нясуць на сябе адзнакі часу. Мы жывем, здаецца, у вольнай краіне, у нас вольнае жыццё, хаця і нашмат больш нестабільнае. Гэта ёсць свабода, гэта ёсць кошт свабоды, калі ты не ведаеш, што будзе з табой заўтра, і ўсё залежыць толькі ад твайго выбару. І гэта самае складанае — рабіць гэты выбар кожны дзень, кожную гадзіну, нават кожную хвіліну.